Ранее такие консультации брали паузу на лето и проходили только с верасня по май. Сёлета Федерация профсоюза Беларуси адмяніла летние каникулы из-за высокого попыту. Штомесяц по дапамогу да юрыстаў звяртаюцца каля 80 жыхароў нашага рэгіёна. Пры гэтым асаблівую цікавасць да працоўнага законодаўства зараз проявляе моладзь. В каждом районе Гомельской области по отраслевому признаку будут находиться правовые инспектора Гомельского областного объединения профсоюзов, ну и окажут помощь в вопросах, которые будут задаваться. Поэтому тематика вопросов разнообразная. Она также имеет место в вопросах отпускного периода и гарантии и компенсации определенных категорий работников, которые имеют определенные компенсации, гарантии. Аналіз майскага прыёму паказаў рост зваротаў ад маладых работнікаў. Моладзь актыўна цікавіцца правільным афармленнем пры працаўладкаванні, падлікам стажу, ільготамі і гарантыямі.